Напярэдадні непасрэдна самого свята ў падарунак ад мясцовых уладаў Светлагорск атрымаў некалькі сапраўды важных аб'ектаў. Сярод іх магазины, кафе, розныя архітэктурныя формы. Напрыклад, у горадзе з'явілася дошка гонару. На самой справе раён павінен ведаць сваіх герояў. Дзякуючы менавіта жыхарам, Светлагоршчына за кароткі час набрала сур'ёзныя прамысловыя, культурныя і спартыўныя абароты. Старшыня райвыканкама Сергей Максименко не ўтойвае: сёння цяжка ўсім, але шкадаваць нешта для людзей у гэтыя дні будет неправильно. Это их свято. Сегодня даже вижу по настроению города и по тем людям, которые присутствуют здесь, что действительно город он молодой и светлый. И наша задача все сделать для того, чтобы каждый житель этого прекрасного города себя здесь чувствовал уверенно, комфортно и гордился, что он настоящий светлогорец. Застацца абыякавым падчас гэтага, кажучы, без перабольшвання карнавалу было немагчыма. Светлагоршчына ў адзін момант застыла ад здзіўлення. Тыдні трэніровак і падрыхтоўкі не прайшлі дарма. Горад святкаваў 50-гадовы юбілей, і ўявіць сабе, што яшчэ паўстагоддзя таму Светлагорска не было ні на воднай геаграфічнай карце, неверагодна цяжка. Але ж гэта так. За кароткі час на месцы невялікага пасёлка Шацілкі з'явіўся адзін з буйнейшых гарадоў вобласці. І нават старшыня дзяржкантроля Рэспублікі Беларусь Александр Якабсон, вяртаючыся на Светлагоршчыну, с тяжкостью стремливая эмоции. Я отдал этому городу в свое время немало усилий и даже немало лет. Самых продуктивных лет, молодых лет. И вспоминаю о нем всегда с любовью, о людях, с преданностью этих людей своей территории. Они во все времена сложные, простые, чувствовали в себе уверенность и настойчивость в выполнении тех задач, которые стояли перед городом и перед районом. Музыка і харэаграфія, святочныя падарункі і усмешкі на тварах жыхароў. Усё змяшалася ў адзінае цэлае. Светлагорску 50. Людзі, якія аддалі гораду ўсё сваё жыццё, не могуць паверыць у тое, што адбываецца. И дальше б таки процветал город красивый. Я 61 года. Туда мне трошки приятно глядеть еще. Пусть город процветает, пусть будет всегда так хорошо и весело, как сегодня. Очень рада, что нашему городу уже 50. Дай Бог ему еще несколько лет, несколько таких же 50-летий. Чтобы город процветал, чтобы был такой красивый, молодой. Паўвекавы рубеж пройдзены, гэта толькі пачатак гісторыі. Светлагорск – горад будучага. Горад, які заўсёды будзе заставацца такім жа светлым, як яго назва, і такім жа маладым, як яго галоўны гонар – жыхары. Андрэй Бандарэнка, Сергей Клімовіч, тэлерадыёкампанія «Гомель» са Светлагорску.